Вокзал называюць візітнай карткай горада. Што першае ўбачыць госці, прыбыўшы на новае месца, у немалой ступені адбіваецца на агульным уражанні пра яго. Новы выгляд набыў полацкі аўтавакзал. Што змянілася пасля капітальнага рамонту ў матэрыяле Юліі Устінавай. Новый выгляд полацкі аўтавакзал набыў да маштабных святкаванняў, прысвечаных 1155-годдзю горада, 500-годдзю беларускага кнігадрукавання і дня беларускага пісьменства. Аўтавакзал у Полацку быў уведзены ў эксплуатацыю ў 1968 годзе. У 2002 пры падрыхтоўцы да рэспубліканскага фестывалю дажынкі зрабілі частковую рэканструкцыю будынка з уцяпленнем сцен, заменай вітражоў, рамонтам даху, добраўпарадкаваннем тэрыторыі. Зараз па праграме развіцця аўтатэрміналаў в области завяршыўся капітальны рамонт з элементамі мадэрнізацыі. Бюджет помог нам финансово 5 миллионов 770 тысяч рублей, ну и дополнительно из собственных средств было выделено 2 миллиона рублей. Ориентировочно, сейчас процентовки еще подписываются, будет более точная цифра. Сегодня современный уже дизайн вокзала, применены элементы вентилируемых фасадов, стеклопакетов. Внутри проектанты применили современные технические условия. Это в виде подвесного потолка, светильников светодиодных, энергосберегающих. Закуплена современная мебель. Обновлен зал ожидания. Обновлены служебные помещения и даже, можно сказать, модернизированы, потому что изменились их площади, появились новые помещения служебные. Это комната отдыха водителей, комната персонала. Модернизированы наши кассы билетные, модернизировано помещение для дежурного и старшего кассира. Зручнасць і бяспека пасажыраў перш за ўсё. Значна змянілася не толькі вонкавае аблічча, а і ўнутраны змест вакзала. Праектанты паклапаціліся пра пасажыраў, прадугледзелі элементы безбар'ернага асяроддзя, усталяваны сучасныя сістэмы пажаратушэння і відэаназірання. Штодня з полацкага аўтавакзала накіроўваюцца 150 рэйсаў, прыгарадных і міжгародніх. Вакзал прымае і адпраўляе да 1500 пасажыраў у дзень. Обновленный автовокзал удивил нас очень, приятно удивил. Вы посмотрите, какие красивые здесь светильники, обновленные кассы, скамейки, пол, практически все новое. Табло. То есть я думаю, что для людей здесь намного стало уютнее. Очень комфортно стало, вообще замечательно. Сучасныя матэрыялы і канструкцыі, электронны манітор, Wi-Fi зробяць знаходжанне на полацкім вакзале бяспечным, зручным і камфортным. Настрою з імі колеравае рашэнне ў аптымістычных аранжавых тонах і ветлівыя усмешкі супрацоўнікаў вакзала, якіх, дарэчы, упершыню вырашана апрануць у спецыяльную форму. Юлія Устінава, Леонід Табула, навіны Полацк.